Пришел из лесу Юрка у батька, повесил на стену стрельбу и сказал: «Каля Можейковой поляны лиса мошковала». «А як ты дознался?» — пытается Юрка. «Азбука такая ёсть», — хитро прижмурил вока батька. «Хочешь, завтра пойдем у лес, навучу разуметь тую азбуку». І вось ідуць яны ўдвух. Наперадзе бацька, ззаду Юрка. А ўсюды, на некранутай роўнядзі снегу, сляды і сляды. Трапляюцца маленькія крыжыкам і такія, нібы хто ўторкваў палку ў глыбокі снег. Гэта сарокі падабралі насенне з дрэў. Бачыш, доўгімі хвастамі за сабой чыркалі, тлумачыць бацька. А там вунь лясная мыш ланцужкі слядоў нанізала. Заяц ціхаў шырока. Заднія ногі у яго доўгія. І вось на снезе адбіткі яго слядоў. Спяшаўся, мусіць, даўгавухі, або уцякаў ад галоднай лісы. Усё відаць на снежнай коўдры, як цецерукі начавалі ў пульхлым снезе, як капытам грукаў лясны волат лось, праломваў тонкі лядок у ручайку, каб напіцца. І як таўкліся каля дарогі галодныя вароны, падбіралі рассыпаныя зярняты аўса. «Вось яна, зімовая азбука», — сказаў бацька. «Вучыся чытаць яе, усе таямніцы табе лес раскрые».